Старым песню. Цешыцелю, Духу істыны, Ты, усепрысутны, усё напаўняй, скарбніца дабра і жыцця падацелю, прыйдзі, весяліся ў нас і ачысці нас ад усякай нечыстоты, збаў добры душы нашы. Слава вышняй Богу, на зямлі мір, у людзях добрая воля. Слава вышняй Богу, на зямлі мір, у людзях добрая воля. Госпадзе, Ты адкрыеш мае вусны, і вусны мае будуць абвяшчаць хвалу Тваю. Амінь. Дабраславённа валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. У міры Госпаду памолімся. За мір, звышэнне, збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трываласць святых Божых Цэркваў, з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. За набожных хрысціян Госпаду памолімся. За вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесвятнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў у Хрысце дыяканства, за ўвесь клір і народ Госпаду памолімся. За горад гэты, за Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны, за тых, хто з вераю жывуць у іх, Госпаду памолімся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў і за часы мірныя Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, за іх збаўленне Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакут, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная, міласць невымерная, чалавекалюбства невымоўнае. Ты, уладару, па міласэрнасці Тваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары з намі і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Спявайце Госпаду, уся зямля, слаўце песнях імя Яго, дайце хвалу велічы Яго, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя творы Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе, хай славіць у песнях імя Тваё Усявышні, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Прыйдзіце і гляньце на ўчынкі Божыя, Ён учыніў цуды сярод сыноў людскіх, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Я клікаў Яго вуснамі маімі, не ўзвялічыў Яго языком маім, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. І Бог выслухаў мяне, Ён пачуў голас маёй малітвы, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Твая ўлада, Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Божа нас і благаславі нас, прасвяты нас ззяннем твару Твайго і памілуй нас. Здымі, Божа, што ўваскрос мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Хай славіцца, каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё. Сыне Божы, што ўваскрос мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі. Сыне Божы, што ўваскрос мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Зямля дала плён свой, Бог наш благаславіў нас. Сыне Божы, што ўваскрос мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Благаславі нас, Божа, і хай трымцяць перад Табою ўсе канцы зямлі. Сыне Божы, што ўваскрос мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усею святую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу вечна Дзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты цяпер выканай просьбы слуг Тваіх, якія на карысць ім, у гэтым веку кіруючы нас да спазнання Тваёй ісціны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Амінь. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяняць хвалу Збавіцелю нашаму. Сыне Божы, што ўваскрос мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Сыне Божы, што ўваскрос мёртвых, уратуй пяём Табе. Алілуя. Гасподзь Бог вялікі, і ўладар могутны над усёй зямлёй. Сыне Божы, што ўваскрос мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, і вышыні гор належаць Яму. Сыне Божы, што ўваскрос мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Уладару Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Твою добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце роўна. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Сыне Божы, што ўваскрос мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць, Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з небыту ў быццё, Ты стварыў чалавека на вобраз свой, падабенства сваё і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных Тваіх слуг, зрабіў годнымі у гэтую гадзіну стаяць перад славай святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне ўсхваленне прыносіць. Сам, Уладару, прымі і ад нас, грэшных, вуснаў трысвяты спеў і наведай нас у добрасці Тваёй. Выбач нам усякую правіну, свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага. Малітвамі Святой Багародзіцы і ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Святы Божа, святы моцны, святы несмертны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмертны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмертны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Святы несмертны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмертны, памілуй нас. Будзем уважлівымі. Мір усім. І духу Твайму. Прамудрасць. Прокимен том першы, хай любоў, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы усклалі надзею на Цябе. Няхай сыдзе, Госпадзе, ласка Твая на нас, бо мы спадзяёмся на Цябе. Усклікніце, праведныя, Госпаду ў радасці, хвала пасуе праведным. Няхай сыдзе, Госпадзе, ласка Твая на нас, бо мы спадзяёмся на Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас. Бо мы спадзяёмся на Цябе. Прамудрасць. Да Карынфян пасланне святога апостала Паўла, чытанне. Будзем уважлівымі. Браты і сёстры, Бог паставіў нас, апосталаў, апошнімі, як бы асуджанымі на смерць, таму што мы сталі відовішчам для свету, для анёлаў і для людзей. Мы неразумныя дзеля Хрыста, а вы разумныя ў Хрысце. Мы слабыя, а вы моцныя. Вы ў славе, а мы ў пагардзе. Да цяперашняга часу мы і голад, і смагу церпім, мы і голыя, і пабітыя, і бяздомныя, і працуем, робячы ўсё сваімі рукамі. Нас абражаюць, мы дабраслаўляем, нас гоняць, мы трываем, нас зневажаюць, мы суцяшаем. Мы сталі смеццем для свету, адкідамі для ўсіх аж дагэтуль. Не для таго, каб пасароміць вас, пішу гэта, а як дзяцей маіх узлюбленых настаўляю. Бо хоць і тысячы настаўнікаў вы маеце ў Хрысце, але айцоў нямнога. Я нарадзіў вас у Хрысце Ісусе праз дабравесце. Таму прашу вас, будзьце пераймальнікамі маімі, як я пераймальнік Хрыста. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог дае помсту і пакарае мне людзей. Алілуя, алілуя, алілуя. Ён памнажае збаўленне валадара свайго і праяўляе спагаду памазанніку свайму Давіду і пакаленню яго да веку. Алілуя, алілуя, алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання і вочы розуму нашага адкрый да разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладзі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы, духоўнае жыццё праводзілі, а таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святыня душаў і целаў нашых, Хрысце Божа, Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом і ўсесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце роўна, выслухаем святое Евангелле, мір усім. І духу Твайму. Паводле Матфея святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Будзем уважлівымі. У той час чалавек нейкі падышоў да Ісуса і, стаўшы перад ім, сказаў: «Госпадзе, памілуй сына майго, ён лунацік і цяжка пакутуе, бо часта падае ў агонь і часта ў ваду. Я прыводзіў яго да вучняў тваіх, і яны не маглі ацаліць яго». А Ісус сказаў адказ: «О родзе бязверны і разбэшчаны, дакуль буду з вамі, дакуль буду цярпець вас? Прывядзіце яго да мяне сюды». І забараніў яму Ісус, і выйшаў з яго дэман, і ацаліўся хлопец у тую ж хвіліну. Тады вучні, прыступіўшы да Ісуса асобна, сказалі: «Чаму мы не здолелі выгнаць яго?» А Ісус сказаў: «За невер'е вашага, бо праўду кажу вам, калі вы будзеце мець веру з гарчычнае зерне і скажаце гары гэтай: „Перайдзі адсюль туды“, і яна пяройдзе, і нічога не будзе немагчымага для вас. Гэты ж род выганяецца толькі малітвою і постам». У той час, калі знаходзіліся яны ў Галілеі, сказаў ім Ісус: «Аддадзены будзе Сын Чалавечы ў рукі чалавечыя, і заб'юць яго, і на трэці дзень уваскрэсне». Амінь. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. Я думаю, што ў кожнага з нас ёсць свая гара, якую мы вельмі хацелі б, але ніяк не можам вось застаць прайсці з месца на месца. У кагосьці гэта вось выгнанне, я думаю, што гэта наша агульная гара. У кагосьці гэта вайна, як у нашых братоў і сясцёр з Украіны. У кагосьці гэта зняволенне, як у нашых палітзняволеных, ну і гэтак далей. І зразумела, што мы ўсе вось мы верым у Бога і молімся яму і просім яго. І мне гэта ўжо маё асабіста, мне падаецца, што ў нас у кожнага ёсць вера, якая, ну, там ужо хопіць на цэлую кашу гэтай веры, а не толькі адно гарчычнае зерне. Вось збіраем, мы просім, мы молімся, мы рэальна сваім жыццём мы паказваем, што мы не проста молімся абстрактна, а мы паказваем, што мы верым у Господа. Не проста абстрактна малімся і молімся і посцімся, але мы рэальна ў сваім жыцці мы увасабляем законы Евангелля. Але ўсё ж такі нашы горы, яны стаяць на месцы. Вось чаму? Для мяне гэта пытанне. І ў гэтым жа тэксце я знаходжу яго ў двух месцах. Першае месца — гэта вось гісторыя таго самага бацькі, які таксама, пэўна, меў нейкую веру. Тут цяжка палічыць веру кожнага, у каго на цэлую кашу хопіць, у кагосьці вось адно толькі зярнятка. Але ж ён таксама меў веру. Ён хадзіў, шукаў, ён прыйшоў да апосталаў, ён прасіў апосталаў, і апосталы таксама штосьці там рабілі. І ён праз апосталаў прыйшоў да Хрыста і прасіў Хрыста. І зразумела, што, ну, вось, каб зрабіць усе гэты крокі, трэба мець вось нейкі запас веры. І бацька гэта рабіў, і бацька прыйшоў, да Бога, і Господь яго пачуў. Я пра тое, што ўсё ж такі мне падаецца, што першы адказ у тым, што акрамя веры трэба яшчэ і мець вось нейкі напор, некае жаданне ісці наперад. І трэба ісці наперад. І тады вось толькі тады мы будзем трэба ісці вось кожны дзень у сваім жыцці вось сваімі учынкамі. Тады мы будзем пачуты Господам. І другое, мне падаецца, важнае, гэта вось заканчэнне гэтага Евангелля, калі Господь кажа, што ўсё ж такі настане час, калі я пайду таксама на пакутніцкую смерць. Гэта пра тое, што і таксама меў і мае веру, ён мае некае веданне, якога мы не маем, але і яму таксама трэба было прайсці праз пакуты. Я пра тое, што, пэўна, наша жыццё, яно так і працуе, што нам трэба прайсці праз пакуты, нам трэба прайсці праз выпрабаванні, нам трэба прайсці, пэўна, праз паразу, каб штосьці зразумець. І вось як Господь прайшоў, і ён сам пра сябе казаў, што я буду забіты, і нам так трэба быць, ну, нейкім сэнсе забітымі. Але самае галоўнае у тым, што і сам Господь пра сябе кажа, што але потым я ўваскрэсну, і потым будзе жыццё. І вось фінал гэтай усёй гісторыі у тым, што будзе жыццё. І гэта тое, ва што мы верым. І я таксама кожны дзень, сутыкаючыся са сваімі гарамі, я спадзяюся, што я веру, што наперадзе будзе жыццё. І вам таксама жадаю таго самага. Амінь. Скажам усе ад усёй душы і ад усяго розума нашага, скажам. Будзем ці не? Госпадзе, усеўладны Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за набожных хрысціян. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея і за супольнасць нашу, за прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас нашага малення і малітву і памілуй людзей Тваіх, Луку, Саву, Максіма, Сяргея, Паўла, Таццяну, Лідзію, Веру, Міхаіла, Людмілу, Святлану, Любоў, Ларысу, Аляксея, Уладзіміра, Ірыну, Вольгу, Яўгенію, Вікторыю, Ілью, Вікторыю, Сафію, Аляксандру, Аляксея, Віктара, Марыну, Кірыла, Івана, Глеба, Міраслава, Ганну, Алёну, Наталю, Андрэя, Жанну, Ганну, Яну, Эмілію, Ірыну, Ірыну, Анжэлу, Сцяпана, Эдуарда, Марыю, Паўліну, Тамаша, Наталю, Дзмітрыя, Тараса, Тамару, Тамару, Валянціну, Уладзіміра, Лідзію, Дзяніса, Дзянісія, ласкаю, шчодрасцямі Тваімі і задаволь усе просьбы іх, і прабач ім усе правіны вольныя, міжвольныя, няхай добра будуць прыняты малітвы і міласціны іх перад прастолам валадарства Твайго, і абарані ворагаў баштных, ад усялякія напасці, бяды і гора, і хвароб збаў і падай ім, Госпадзе, даўгалецце, скажам усе, Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых, і за іх вызваленне, скажам усе, Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараванне ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе, Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Господь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе, Госпадзе, выслухай нас і памілуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконні, скажам усе, Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай багатай міласці. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы Тваіх слуг і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброты Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Бо Ты міласцівны чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Яшчэ молімся за ўпакаенне душ спачылых дзяцей Божых Аляксандра, Івана, Алёны, Ніны, Ганны, Барыса, Ціта, Сілантія, Алёны, Ніны, Аляксандра, Якава, Марыі, Юрыя, Аўрыкі, Юзэфы, Елены, Вінцэнта, Галіны, Раісы, Аляксандра, Аляксандра, Генадзія, Ганны, Валянціны, Веры, Паўла, Івана, Дануты, Васілія, Міхаіла, Пелагеі, Галіны, Валянціны, і за выбачэнне ім усякай правіны вольнае і міжвольнае. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Міласці Божай, Валадарства Нябеснага, адпушчэння грахоў іх, у Хрыста несмяротнага Валадара і Бога нашага просім. Подай, Госпадзе. Божа, Духу ўсякай плоці, Ты смерць перамог і д'ябла пакарыў, і жыццё свету Твайму даў. Сам, Госпадзе, упакой душы спачылых дзяцей Тваіх, усіх, каго мы тут успамінаем, у месцы светлым, у месцы квітнеючым, у месцы спакойным, адкуль уцяклі пакуты, журба і стагнанне, усякае саграшэнне, учыненае імі словам, або ўчынкам, або думкаю, як добры чалавекалюбны бач, бо няма чалавека, які б не жыў і не саграшыў, бо ты адзін толькі без граху, праўда твая праўда навекі, і слова тваё ісціна. Бо ты ў уваскрасенні, жыццё і ўпакаенне спачылых дзяцей тваіх, Хрысце Божа наш, Табе славу ўзносім, з беспачатным Тваім Айцом, прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Ніхто ся на телесным пожалуй сладу не варто ближче тебе служити Богу, славу послужити тебе, что страшного для смерти место свободы, любовь до людей, не ставши, не ставши, что ты наш сестром. Амінь. Херувіма вобраз тамічы, выяўляючы жыватворчы Тройцы, трысты песню, спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, кам цара ўсіх паняцця Бога, бачна спаражэння варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувіма вобраз тамічы, выяўляючы жыватворчы Тройцы, трыстую песню, спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, кам цара ўсіх паняцця Бога, бачна спаражэння варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувіма вобраз тамічы, выяўляючы жыватворчы Тройцы, трыстую песню, спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, кам цара ўсіх прыняцця Бога, бачна спаражэння варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце, отец Георгій, прабачце мяне, браты і сёстры. Амінь. Вялікага гаспадара нашага, Всесвятнага Патрыярха Варфаламея, няхай успомніць Гасподзь Бог у уладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усіх мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў, усіх святароў і манахаў, няхай успомніць Гасподзь Бог у уладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Вас і ўсіх хрысціян, няхай успомніць Гасподзь Бог у уладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Амінь. Добропостойное здоровье, психона тело Твое, снова спавишь отчество, Бога, за Христом, Ахиле, поклон, Ахиле, телом, пекло, душой, Бог, разрез, Господь, посади раз Отцом и Духом, Ты, Христос, наполняешь невыказны. Жыццядайны, зара і прыгажэйшы, сапраўды за ўсякіх хвором царскіх свет, што стал для нас Хрысце, магіла Твая, крыніца нашага воскресення, добропрестольное все здраво, беззаганное тело Твое, с днем спавивших чистым полотном с духовностями у новой могиле поклаў. Зрабі, Госпадзе, добрую ласку Сіону, паводле волі Тваёй муры Іерусалім, няхай будуюцца ды міла Твая будзе праўда, прыношэнні спалітны паклад на ахвяры Тваіх цельцоў. Амінь. Дапоўні малітву нашу Госпаду. Господи, помилуй. За ускладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Господи, помилуй. За святы храм гэты, за тых, хто з верою, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. Господи, помилуй. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Госпаду памолімся. Господи, помилуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Господи, помилуй. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Госпада просім. Подай, Господи. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Госпада просім. Подай, Господи. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правін нашых у Госпада просім. Подай, Господи. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету у Госпада просім. Подай, Господи. Астатні час жыцця нашага ў міры і пакаянні правесці у Госпада просім. Подай, Господи. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Подай, Господи. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную валадарку нашу, Багародзіцу Верху аддамо. Госпадзе Божа наш, усеўладны, адзіны святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, хто ад усяго сэрца кліча Цябе. Прымі малітвы ад нас грэшных, узнясі іх да святога Твайго ахвярніка і дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашы грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэтая наша ахвяра была прыемнай Табе, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасцямі адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Мір усім. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Узлюблю Цябе, Госпадзе, моц мая, Госпадзе, крэпасць мая, прытулак мой і выратавальнік мой. Хрыстос пасярод нас. І будзе. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Так, усе пайшлі абнімацца. Хрыстос пасярод нас. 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 Так, госці там. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Дзверы, дзверы да мудрасці, будзем уважлівымі. Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло, святла Бога істинного, от Бога истинного, Народжанага, нестворанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень, згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы, і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і Яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, уваскрасенне мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста і любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа будзе з усімі вамі. Узвысім сэрцы. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва Табе пяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё, і ўпаўшых Ты зноў узняў, і няступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну, Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя і невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным, хаця атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы. Пераможную спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, валадаручы, чалавекалюбчы, усклікаем і прамаўляем. Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, слава Твая дзівосная. Ты свет Твой так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў, і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Прыйміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў. Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавета, якая за вас і за многіх. праліваецца дзеля адпушчэння грахоў. Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведзь і ўсё для нас здзейсненае: крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое слаўнае зноў прышэсце Тваё ад Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Тебе пяваем, Тебе дабраслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молім Цябе, Божа наш. Яшчэ прыносім Табе гэта духоўнае бяскроўнае служэнне і просім Цябе, і молім, і ўмольваем, пашлі Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў гэтым келіху, каштоўнай крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь. Амінь. Пакланяемся святым і пачэсным телу крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Каб яны былі для тых, хто прачышчаецца на цвярозасць душы, для выбачэння грахоў, для супольнасці са Святым Тваім Духам, для паўнаты валадарства нябеснага, для адвагі перад Табой, але не на суд ці на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за спачылых у веры праецаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную валадарку нашу Багародзіцу і вечнадзеву Марыю. Ублажыўшы ў смецце ўсячыстае Дзеву даліся, як гэта Дзева зыходзіць ад зямлі на неба. У Табе усячыстая адмяняецца законы прыроды, мацярынства Тваё застаецца дзявочым, і смерць Твая аб'яўляе жыццё. Застаўшыся пасля родаў дзеваю і пасля смерці жывой. Яшчэ шчыра молім Цябе, успомні, Госпадзе, усіх праваслаўных епіскапаў, якія правільна навучаюць слова Тваёй ісціны, усіх прасвітараў, дыяканаў у Хрысце, увесь святарскі і манаскі чын. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце цвіпласці. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць, каб і мы жылі ў супакоі, лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэрквах у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй ісціны. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, Літву і нашу Беларусь, усе гарады і краіны, тых, хто з верою жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, і іх збаўленне. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў, дабрачынцаў, святых Тваіх цэрквах і тых, хто памятае пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласці Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усепачэснае цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы зноў і зноў, у міры Госпаду памолімся. За прынесеныя, асвячоныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы, на нябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай, паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, валадару чалавекалюбны, і просім, і молім, і ўмольваем. Палічы нас вартымі прычасці. Наднябесных Тваіх страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы, з чыстым сумленнем, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для ўспадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Валадару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Мір усім. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Валадару, што сваю невымерную сілу ўсё стварыў і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесены тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі, ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, з вышыні святога жытла Свайго і з пасады славы валадарства Твайго і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш з Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш, і зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнаю рукою даў нам святую ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Амінь. Божа, ачысці мяне грэшнага і змілуйся нада мною. Амінь. Увага! Святое святым! Дзеліцца і раздаецца ягня Божае, дзеліцца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца, а тых, хто прычашчаецца, асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Духа Святога. Амінь. Да прастане цяпло святы Твой заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшны збавіць, якіх першы я. Яшчэ верую, што гэта ўсячыстае цела Тваё і гэта пачэсная кроў Твая, таму малюся Табе, памілуй мяне і прабач мне правіны мае вольныя і міжвольныя, у словах, у справах, свядомыя і несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца ўсячыстых Тваіх таемстваў дзеля адпушчэння грахоў і дзеля жыцця вечнага. Амінь. У вячэры Тваёй таемнай, Сыне Божы, сёння ўдзельнічаць мне дазволь, бо ворагам Тваім я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, валадарстве Тваім, няхай не на суд і не на асуджэнне будзе не прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Святое пачэснае цела Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста падаецца мне, Аляксандру Святару, збаўленне грахоў маіх і ў жыццё вечнае. Амінь. Уваскрасенне Хрыста бачыўшы, молімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму, крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое Тваё уваскрасенне апяваем і праслаўляем, бо Ты Бог наш, акрамя Цябе не знаем, імя Тваё клічам. Прыйдзіце, усе верныя, паклонімся святому уваскрасенню Хрыста, бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету. Заўжды дабраслаўляючы Госпада, апяваем уваскрасенне Яго, бо дзеля нас крыж перацярпеў, смерцю знішчыўшы смерць. Свяціся, свяціся, Новы Ерусаліме, Бо ласка Гасподняя цябе азарыла. Святкуй сёння і весяліся, Сіёне. Ты ж чыстая, красуй, Багародзіца, дзеля ўваскрасення народжанага табой. О боскі, любы, салодкі твой голас, бо ты не маніў, Хрысце, абяцаўшы быць з намі да веку. Таму мы, верныя, як за якар, трымаючыся за цябе, радуемся. О Пасха, вялікая, найсвяцейшая, Хрысце, о мудрасць і Слова Божае і сіла, дай нам далучацца да Цябе больш дасканала ў нязмрочным дні валадарства Твайго. Амінь. Руки могу тебя попросить патрымаць? Со страхом Божиим и верою и любовью приступите. Олег, пришедший, пождан тело крови Господа Бога, Избавца нашего, Иисуса Христа. Аминь. Все, проходите. Марина, пришедшая, ты почетно тело крови Господа Бога, Избавца нашего, Иисуса Христа. Аминь. Все, проходите. Я забылся, як вас зовут. Анна. Анна, пришедшая, почетно тело крови Господа Бога, Избавца нашего, Иисуса Христа. Аминь. Евген, прошедший, почетно тело крови Господа Бога, Избавца нашего, Иисуса Христа. Аминь. Слушайте. Все, проходите. Кастусь, привітання. Кастусь, пришедший, почетно тело крови Господа Бога, Избавца нашего, Иисуса Христа. Кушай. Кушай. Угу. Все, проходите. Карина, пришедший, почетно тело крови Господа Бога, Избавца нашего, Иисуса Христа. Аминь. Все, проходите. Ілля, пришедший, почесне тело крови Господа Бога, Избавца нашего, Иисуса Христа. Аминь. Что-то еще не помыто. Угу. Андрей, пришедший, почесне тело крови Господа Бога, Избавца нашего, Иисуса Христа. Аминь. Возьмешь? Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Збаў, Божа, людзей сваіх і да праславі спадчыну Тваю. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся міласці Тройцы, моя нас збавіла. Да праслаўлены Бог наш. Заўжды і цяпер і заўсёды на векі вякоў. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, а памяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Станьце роўна, прыняўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовы таемствы, належна падзякуем Госпаду. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару, дабрадзею душы целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве Усяслаўнай Багародзіцы Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. З мірам выйдзем. Госпаду памолімся. Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, Госпадзе, асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату Царквы сваёй захавай, тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў і за гэта Божую Тваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, цэрквам Тваім, святарам і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякі добры і дасканалы дар даецца звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Могутны Божа, Уладарцу светаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларуссёй ціхай і ветлай, расы прамені свае хвалы. Дай спору працы штодзённай шчэдрай, на густу хлеба на родны край, а сілу і веры у нашу праўду у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі ў малот. Зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Дабраславенне Госпада на вас, Яго ласку і чалавекалюбства заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, благаславі. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, істинны Бог наш, заступніцтвам Всячыстай сваёй Маці, святых слаўных сяхвальных апосталаў, святога айца нашага Яна Златавуснага, архіепіскапа Канстанцінопальскага, святога Лявонція Віленскага, святых праведных богайцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, і ўсіх беларускіх святых, няхай памілуе, збавіць нас, бо ён добры і чалавекалюбны. Амінь. Амінь. Ну вось, на пачатку службы у нас было ў храме 5 чалавек, а калі вось запахла шашлыкамі, нас много чалавек. Справа ў тым, што да, але я ўсё роўна рада вас бачыць усіх, вы не падумайце. Нават калі вы прыйшлі толькі на шашлыкі. Справа ў тым, што я той самы малайчына, які не сачыў за дзе мы збіраемся, у колькі мы збіраемся. Але гэтым я ведаю, што сачыла Лера і отец Георгій. Таму, калі ласка, вось Лера, Лера. Лера, раскажы нам, калі ласка, дзе мы збіраемся? Яшчэ гадзіна. Ну, можна к 12 ісці, там ужо будзе адкрыта. Яшчэ паўгадзіны. Вось, гэта Ужупіс. Можа, вы ведаеце, там ёсць такі атэль Green Forest Hotel. А давайце мы ў 12 збяромся тут і пойдзем туды. Не, давайце зараз скончым службу і разам усе пойдзем, калі што, там пачакаем. Каб ніхто не згубіўся. Ёсць у групе, я зараз яшчэ раз скіну. Таму, калі ласка, падрыхтуйце так, па 6 еўра трэба, да? Калі ласка, падрыхтуйце кожны па 6 еўра, там трэба за ўваход заплаціць. А, я не ведаю. Лера, там наяўнымі ці не? Таксама можаце 6 еўра. Да, і тут таксама. Можаце болей. Тут таксама пакіньце па 6 еўра. Это не выпущу. А, И не потратить, калі не Напэўна, і ўсё. І да сустрэчы там уже будем с вами пить, есть, радоваться, веселиться. И дайте. Ну, то бок, давайте так, тут ёсць яшчэ што туды занесці, там вада, прадукты. То давайте зараз мы гэта акуратненько все возьмем і патрошечку будзем туды рухацца. На гэтым тыдні у нас такіх вялікіх набажэнстваў ніякіх няма. Таму толькі ў чацвер у нас біблійныя чытанні, якія адбываюцца в офлайн і онлайн фармаце а 18 гадзіне. Прашу, далучайцеся, гэта вельмі важная частка жыцця нашай грамады, паглыбленне ў Слова Божае. Значыцца, у суботу вячэрня і ў наступную нядзелю звычайная літургія. Калі ласка, благаслаўляйце. Амінь. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Так, ну проходите, проходите. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Так, я рад вас бачыць. Христос воскрес. Христос воскрес. Кастусь, вы же таксама пойдете с нами, да? Да. А, все супер, да, тады Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Да, тады не, да. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Что? Я тоже не пойду. В смысле? Я привезу вам все продукты, но я не смогу, наверное. Ну, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ну, Я бачу. Ось що зробивши для нашої акції, ось ви не зробили нічого. Все, всім дякую, хто долучився до нас на службі. І до зустрічі праз тиждень. Пока.